ранку. Усім салют! Радий вітати вас у нашому доброранку. Привітання! Лісик, ти чому моє слово сказав? Тому що я перший прибіг і перший повітався. Рада вітати вас, я завсюди говорю. Треба було раніше вставати і не спозняться. Ну, Лісик! Сябры мои, хто гэта самай раніцы спрачаецца? Ми Раніцай трэба усміхацца і жадаць адзін аднаму самага добрага. гэта мы ведаем. Вось і цудоўна. Калі ласка, давайте яшчэ раз павітаемся з нашымі гледачамі па ўсіх правілах. Давай, Лісик. Тады мы выйдзем і зноў увойдзем у пакой. Ага. Давай. Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Як ваш настрой? Цудоўны. І гэта здорово! Такі ж цудоўны настрой і у нас. І ми падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Так што пастарайцеся нічога не прапусціць. Аліса, ти уважліва глядела, хто з нас хутчэй на праграму бег? Мне здаецца, што вы прыбеглі адначасова. Не, я трошечки хутчэй. Скажи яшчэ, што ты самы хуткі Лесік у свеце. І скажу, а хіба ви знайомі з больш хуткімі? Зараз пазнаёмімся. Сябры, а вы ведаеце, хто ў свеце самы хуткі? Акрамя нашага Лесіка, вядома. Гледачы нам падказваюць, што ў Афрыцы жыве цудоўны спартсмен, які бегае хутчэй за ўсіх. Хто такі? Гепард. Гепард рухаецца шпарчэй, чым імчацца машыны на хуткаснай трасе. І вачэй ад такога спартсмена не адарваць. Ён быццам самалёт, ляціць над зямлёй. А хвост у яго замест штурвала дапамагае на паваротах. Ды і спартыўны касцюмчык у гепарда вельмі модны. Толькі ён наўрад ці зможа павольна па подыуме прайсціся, каб свой прыгожы касцюмчык у гарошак паказаць. А чаму не? Таму што гепард не ўмее павольна і важна хадзіць. Ён толькі імчыцца. Таму трэба быць вельмі уважлівым, каб разгледзець прыгажосць. Цікава, а хто можа паспрачацца з гепардам у хуткасці? Я ведаю такога спартсмена. Яго можна ўбачыць у нашых лясах. Пра каго вы гаворыце? А, гэта лось! Ха, быць такога не можа. Здаецца, ён такі паважны. Я таксама спачатку лічыла, што лось не ўмее бегаць. Яму ж яшчэ і такія вялікія рогі трэба насіць. Як з імі хуткасць павялічваць? А вось лось гэта ўмее рабіць. Ён можа рухацца з хуткасцю машыны. Ён умее свае рогі паварочваць, каб галінкі не перашкаджалі яму. А яшчэ лось цудоўны плывец. І плыве ён з вялікай хуткасцю. Сапраўдны атлет. І ты, Лесік, можаш запісацца да лося на трэніроўку. Добра, так і зараблю. А пакуль што давайте паглядзім наш ранішні мультфільм. А зараз трэба падсілкавацца. А ці ўсе нашы гледачы любяць частавацца гароднінай? Многія дзяўчынкі і хлопчыкі зараз скруцілі насы. Не любім. Булачкі куды смачнейшыя. Мы ведаем спосаб, як узняць ваш апетыт, сябры. Мы падзелімся з вамі цікавымі гісторыямі пра гародніну. Можа, яны дапамогуць вам полюбіць гэтую карысную ежу. З чаго пачнём? З морквы. Так, морква. Моркву вырошчвалі яшчэ 5000 гадоў таму. Я люблю морквачку. Ад яе вочкі лепш бачыць, ды шчочкі становяцца больш прыгожымі. Можаце ўявіць, што морква ў далёкія часы была і белая, і чорная, і жоўтая, і нават цёмна-чырвоная. У гэта складана паверыць. Толькі тады з морквы не рабілі салаты і не дадавалі яе ў суп. А для чаго тады вырошчвалі? Моркву выкарыстоўвалі для прыгатавання зёлак. Гэта такі збор лекавых раслін. О! Чулі, морква – гэта садавіна, якая дапамагае заставацца здаровымі. А вось морква звычайнага нам аранжавага колеру з'явілася не так даўно, усяго 4 стагоддзі таму. Гэта нядаўна па гістарычным часе. Таму частуйцеся морквай і не хварэйце. О, сеньор памідор! А вы ведалі, што даволі доўгі час памідорчыкі вырошчвалі толькі для прыгажосці? Як звычайныя кветачкі ў вазонах. І толькі 200 гадоў таму паспрабавалі пачаставацца чырвонымі ягадкамі. І агароднікі пачалі перадаваць адзін аднаму сакрэты вырошчвання прыгожых і смачных сартоў памідораў. Сябры,
І ви не адмаўляйцеся, калі матуля прапануе пачаставацца карысным і смачным памідорчыкам. Сябры, а хто з вас любіць агуркі? Чалавек вырошчвае агуркі так даўно, што дакладна невядома, у якім кутку зямлі пачаставаліся агурочкам упершыню. А вы ведалі, што у агурка і дыні адзін продак? Я не ведала. А ў старажытнай Індыі вырошчвалі агуркі ў парніках. Так, як зараз гэта робяць сучасныя беларускія дачнікі. Індусы першымі паспрабавалі саліць агуркі ў бочках. І гэта было вельмі смачна. Да гэтага часу многія краіны спрачаюцца, хто з іх мае права называцца радзімай агурка. Такое права мае і наша краіна. Ведаеце, у якім беларускім горадзе стаіць помнік агурку? Самыя уважлівыя гледачы нашай праграмы адказваюць, што шукаць такі незвычайны помнік трэба ў Шклове. Мы пра яго расказвалі ў мінулых праграмах. Пра агурок шмат загадак складзена. А вы такое ведаеце? Можаце ўзгадаць ці нават самі прыдумаць. І паглядзець мультфільм. Давайте разам узгадаем, як неабходна пераходзіць вуліцу. Галоўнае, трэба ведаць, дзе гэта можна рабіць. Пераходзіць можна толькі па пешаходных пераходах. На зялёны колер светлафора ці па зебры. Сябры, а хто з вас ведае, як пераходзіць па зебры? Трэба абавязкова паглядзець налева, а потым направа. І ісці толькі тады, калі машыны спыняцца. А чаму зебру назвалі зебрай? Усе ведаюць? Таму што яе палоскі нагадваюць палоскі зебры. Цікава, а ці ўсюды зебры для пераходу выглядаюць аднолькава? Вось і не. У Кітаі пераходзіць вуліцу па тыгры. Гэта з-за таго, што палоскі ў пераходзе жоўтага колеру. А вось у іспанскім горадзе Ля Карунья пешаходы ходзяць па кароўцы. Гэта як? Там замест звычайных палосак плямкі, як у кароўкі. А, проста гэтыя мясціны славяцца сваімі малочнымі прадуктамі. Таму вырашылі, што ў горадзе будуць і пераходы быццам плямкі ў кароўкі. А вось у Мадрыдзе, сталіцы Іспаніі, вырашылі зрабіць рознакаляровыя палоскі на пераходзе. Так ніколі не забудзешся, у якім месцы трэба пераходзіць дарогу. А мы ў Добраранку ніколі не забываемся паказваць нашым гледачам цікавы мультфільм. Давайте паглядзім. Я паглядзела мультфільмы з ранку і да вечара. І замест усіх заняткаў? Ага, менавіта так. Не, акрамя мультфільмаў, ёсць шмат карысных і цікавых спраў. І зараз давайте праверым свае школьныя заплечнікі, ці ўсё патрэбнае мы паклалі. Праверым шалікі і пальчаткі і адправімся на заняткі. Толькі спачатку дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Будзе пазнавальна! І весела-весела.